Вітаю! Зараз са мной на лініі знаходзіцца вядомая вакалістка гурта Дымна Лотва Нокт, і яна пагадзілася даць інтэрв'ю спецыяльна для нашага каналу Mayhem Facts and Quotes. І так, у сэрца цемры, дзе нараждаецца сапраўдны хаос. Першае пытанне гучыць так. За апошнія гады вы перажылі эміграцыю, падпісалі кантракт з лэйблам і стварылі сайт-праект Hanover in Minsk. Але з чаго пачаўся гэты шлях? Як менавіта вы прыйшлі ў жанр блэк-металу? Цяжка сказаць, з чаго ўвогуле пачалося, бо гэта было вельмі даўно. Я слухаю блэк ужо больш 20 гадоў, і як музыка дзейнічаю, не ўсе, ніхто амаль гэтага не ведае, ужо прыкладна 18 гадоў. Калі пра жанр, я Doom пачала слухаць упершыню. У мяне неяк Doom завёўся, а Doom перад Doom'ам быў готік. Ну, слухай, па телеку Хім тады круцілі. У нас нейкія тыя гады ёсць ліст гуртоў, якіх слухалі так ці інакш усе. Хтосьці пайшоў потым наадварот у больш лёгкую музыку, хтосьці ў якісь панк, хардкор, хтосьці ў блэк, хтосьці ў дэд, а ў кагосьці ўжо 5 дзяцей, і якая нахуй музыка. А так да гэтага я, канешне, слухала. Памятаю журнал «Легіён». Яшчэ з 90-х я была яшчэ малавата, але мне потым старшае пакаленне давала ксеракопій. Вось тады было прыкольна чытаць інтэрв'ю, калі ў цябе няма магчымасці паслухаць гэтую музыку, але выглядае вельмі цікава. Я тады думала, толькі б мне ўсё там спадабалася. Я ўжо, так сказаць, завочны гэта ўсё люблю, але музла яшчэ не магла пачуць, потому што я расла ў Жодзіна і беднай сям'і, і проста гэта дастаць, купіць было недзе да некаторых часоў. І таму толькі б мне ўсё спадабалася. Мне ўсё спадабалася. Мяне вельмі моцна булілі ў школе, мяне байкатавалі. Я была у ліцэю, але з беднай сям'і. Я інтраверт, я не вельмі умела як бы строіць адносіны з людзьмі, а яшчэ добра вучылася. Ну, карацей, гэта, а яшчэ у мяне мама настаўніца. Карацей, піздзілі мяне ў школе толькі так. Асабліва ў пачатковай школе. Гэта я дзесьці ўжо ў класе там сёмым я вырасла. Я была маленькая, такая мелкая, здаровая такая. Я вырасла здаровая толькі ўжо, напэўна, у класе 8. Я адразу вырасла, неяк як бы была маленькая такая дзяўчынка, якая стаіць на фізкультуры дзесьці апошняе. Я стала стаяць амаль адной з першых, і мне цыцкі адразу выраслі такія. І мне пачалі гнабіць за вялікія цыцкі. Ну, канешне, за зубы мне і зараз бывае, там прыйдзе не наша цэлевая мэтавая аўдыторыя у каменты і пачынаецца. Ну, окей. Яшчэ ў мяне хуёвы зрок, вельмі хуёвы. Я хадзіла ў акулярах, я зараз колькі ўжо больш за 20 гадоў нашу лінзы. Але, карацей, прылятала мне прыкладна заўсёды, прыкладна кожны дзень. Гэта чаму я тады не слухала ДСБМ? Таму што не было дзе паслухаць ДСБМ. Гэта адзіная прычына, таму што жыццё было хуйня. Дарэчы, вось як добра быць дарослай, паслаць усіх нахуй, зарабляць сабе грошы. І калі ты любіш, напрыклад, блэк-метал, і ў нас не самая лепшая сітуацыя ў краіне з канцэртамі, з блэк-металам, у прынцыпе, нармальна, мне здаецца, тупа хадзіць на ўсё. Тупа хадзіць на ўсе івэнты, калі ёсць магчымасць, калі ёсць грошы, хоць там неяк. Таму што гэта падтрымка лакальнай сцэны, гэта падтрымка арганізатараў. Ты паказваеш, што людзям гэта трэба. Можна толькі там не хадзіць, ну, не можаш пайсці, ці там якісь хуёвыя людзі выступаюць. Ну, всякае бывае, так? Якісь асабістыя такія рэчы бываюць. Ну, і калі у Менску, наколькі я разумею, зараз ўсё ж такі не па 3 канцэрты на вікенд, ёсць магчымасць хадзіць. Нават калі вось была такая адліга 2018 года, я хадзіла прыкладна на ўсё. Это было вельмі рэдка, каб было 2 канцэрты ў адзін дзень ці на адных выхадных. Як бы это абсалютна рэальна хадзіць на ўсё. Хадзіце, пакуль ёсць куды. Вось так, да. Наколькі змяніўся ваш творчы працэс пасля пераезда ў Польшчу? І ці адчуваеце вы ўплыў новага асяроддзя на музыку, ці наадварот, стараецеся захаваць ранейшую ўнутранюю геаграфію гучання? Слухай, мне здаецца, музычна у нас мала што памянялася і памяняецца, бо
як дымна лотва. Мы зараз рыхтуемся запісаць альбом, які пачаўся. Евген пачынаў пісаць, па-мойму, ў 18 годзе. Ну, мы такія слоупокі просто трындзяць. Зараз ляжыць, па-мойму, 2 напісаных альбома і амаль гатовы 3. І гэта трэба неяк так па чэрге запісаць. Адрозніваецца, калі наконт увогуле спраў у гурце, асноўнае тое, што мы зараз жывем разам. Я, Евген, наш басіст-кампазітар, і Мікіта, наш гітарыст. Таму, калі раней, напрыклад, у Мінску, мы таксама ўсе жылі ў Мінску, але там на суседніх стацыях метро. І збіраліся, ну, акрамя канцэрту, рэпетыцыі не так часта. А тут мы просто жывем разам. І калі раней гэта было нокт, ну калі дзе там будзе вакал, ну што ты сабе думаеш там в тэлеграме, то зараз гэта прыходзяць такі Евген Туса, кажа, ты ахуела? Я кажу, бля. Карацей, у нас няма гэтага пінгу зараз з аднаго боку. Ніхто, як бы, ты не можаш нікуды схавацца ад сваіх сяброў па гурту, бо яны тупа, мы тут усе в одной хаце, акрамя драмера. А по-другое, это про тое, што калі раней у Беларусі, напрыклад, я іду на якийсь канцэрт на выходных, не наш, я там бухаю, потым з кімсьці едзем, можа, з музыкамі, з якімись іншымі, з калегамі, там, едзем да кагосьці тусіць, яшчэ бухаць, і як бы палову, напрыклад, выходных гэтым тусінгам просто з'ядаецца, а для гурта не зроблена нічога. Зараз, калі мы ідзем на канцэрт, амаль заўсёды мы ідзем разам. Па-другое, калі мы ідзем пасля канцэрту тусіць, мы едзем да сябе дадому, і як бы гэта тімбілдинг. То есть мы не сидзім там з кім попало, мы сидзім, п'ем піва і так, бля, ну трэба ж нейкі кліп будзе зрабіць, трэба. Увогуле, мы дома амаль не глядзім кіно разам. Калі мы п'ем піва, мы ёсць варыянты слухаць музыку, глядзець кліпы, глядзець кіно. Глядзець кіно херня, ну гэта трэба без піва так дома паглядзець, бо пачынаецца гэта бла-бла-бла, і ніхто не соціць за сюжэту. Ставіць кліпы і музыку, гэта пачнецца наступная моя, не наступная моя, гэта таксама херня. Таму мы просто ставім паўнафарматныя поўныя лайвы, канцэрты, і кожны раз глядзім, што мы яшчэ не глядзелі, што-то новага выйшла, похер на жанр, можна штосьці новае распачаць, і так, а ты бачыш, як ён гітару трымае, слухай, штосьці ў гэтым ёсць. Слухай, паглядзі, якія рукавы, хлопцы, да нам сраць на твае касцюмы. Я кажу, ну ты на рукавы паглядзі, а? У нас неяк зараз няма такога, куды можна падзецца ад гурта, ну хіба што ў туалет. Ну, але гэта ж і плюс, таму што вы зручней неяк кампануеце матэрыял, неяк, да, прыходзіце да ідэй. Ну так, як мінімум все гэтыя маркетынгава-менеджерскія пытанні, ой, трэба то, слухай, хлопцы, у нас майкі скончылись, трэба майкі замовіць, а давайте дызайн прыдумаем. Якісь над матэрыялам я люблю сама працаваць, мне вельмі тады пачынае бесіць, што все дома, я як бы закрываюся сабе ў комнаце, але мне гэтага малавата, таму што людзі. Але вось проста з гэтай цякучкай працаваць разам, гэта афігенна. У нас яшчэ з барабаншчыкам мы стэлефановаемся па відэасувязі, калі у нас няма канцэртаў мінімум раз на тыдзень, там дзесьці ў пятніцу, мы такія, ну шо? Таму ўсе ў курсе ўсяго, гэта зручна, і гэта вельмі шмат дае просто для проста гурта. А не ведаеш, як сидзець месяц, не бачыць, а потым прыйсці на рэпетыцыю, выпіць па піву пасля рэпетыцыі і паехаць дадому. Ну, як бы таксама добра. Дарэчы, зусім нядаўна, ў жніўні, да вас у Польшчу прыязджалі даволі вядомы блэк-метал гурт Mayhem. І хоць гучанне гэтага гурта неверагодна мала меладычных элементаў, я ўсё ж абавязана спытаць, ці маглі яны неяк паўплываць на творчасць Дымна Лотва? І як навогул вы ставіцеся да гэтага гурта? Ну, я б не сказала, што неяк дофіга яны паўплывалі, але не паўплываць яны не маглі проста таму, што яны адні
адны з роданачальнікаў вось гэтай асноўнай хвалі блэк-металу. І тады, калі яны прыязджалі ў Варшаву, я не трапіла, таму што я ехала з Чэхіі, але я на іх была якраз такі за 3 дні да іх канцэрта ў Варшаве, у Чэхіі на Brutal Assault. Насамрэч, канкрэтным эхам, калі я была малая, ён неяк абышоў мяне так збоку. Ну, канешне, The Mysterious Tom Satanas і Death Crush. Это, канешне, шэдэўры, але неяк далей мне, ну так, я на іх 2 разы была, вось апошні раз было заебісь, у іх, дарэчы, ахуеннае шоу было, вось гэтае юбілейнае, яны там і касцюмы мянялі, і зайднікі, і то, і сё, это піратэхніка, і хіты ўсе зайгралі. Было ахуенна, быў адзін мінус, людзей было просто пиздец колькі, просто як гразі, просто, ну, там фэст быў, на Brutal Assault быў солдат у гэтым годзе, солдат на 25 000 чалавек, плюс яшчэ некалькі тысяч, вось, усіх, хто працуе, і музыкаў, і ўся гэтая кодла, як сабралася пад сцэнай, было не прайсці, не прадыхнуць, было трындзец. Але заебісь. Я яшчэ адзін раз на них была, года 3 таму, на фэсце, але яны гралі вельмі позна, і мы так накідаліся. Я толькі адно памятаю, што мы былі на Мэйхам. На гэтым всё. Ну і калі не памятаеш, што было тым вечарам, менавіта вечар прайшоў добра. У многіх гуртоў есть свае запамінальныя канцэптуальныя вобразы. Напрыклад, у Slipknot гэта іх легендарныя маскі. У My Chemical Romance чорныя касцюмы з чырвонымі гальштукамі. Вашыя сцэнічныя вобразы са славянскім каларытам таксама экспрэсіўныя і унікальныя. І нават такая дэталь, як вашы вянкі Noct, якая адрозніваецца ад канцэрту да канцэрту, вельмі арганічна ў гэта ўпісана. Ці з'яўлялася жаданне стварыць гэты канцэпт калектыўным, або, магчыма, яго прапанавалі менавіта вы? І якія яшчэ варыянты вы разглядалі? Ну, конкретно гэты, наконт мяне візуальны канцэпт для сцэны я прыдумала гадоў 15 таму, калі так палічыць, што думала тут зараз 10, то я прыйшла туды ўжо, хачу гэта. Перад гэтым я спявала яшчэ ў гурце Трызна, дарэчы, туды таксама прапаноўвала, і мне сказалі, што гэта не тру, што трушныя музыканты, блэк-металісты пра знешні выгляд не думаюць, бла-бла-бла-бла. Окей, і да гэтага я яшчэ спрабавала, я яшчэ некалькі разоў спрабавала сама свой гурт зрабіць, і гэта быў туды вось таксама такі канцэпт. Цяжка было знайсці людзей, ніхуя не атрымалася, але затое з канцэптам атрымалася. На той момант ён здаваўся плюс-мінус арыгінальным, ну як арыгінальным, гэта ўсё ж такі славянская міфалогія. Адзін даволі такі агульны вобраз, па-другое, калі казаць пра заходнееўрапейскія вось гэты нават не міфалогію, пра культуру, гэта штосьці блізкае да пахавальных саванаў, можна ўспомніць My Dying Bride з першых, ці нават першы кліп у іх The Cry of Mankind, там была такая як бы невеста, вельмі падобная. Асацыяцыі могуць быць і такія, толькі чамусьці нашы дарагія паўднёваамерыканскія сябры асацыююць мяне з Jesus. Чаму? Пішуць сотні каментароў пра тое, што я касплею пана Езуса, іх Бога, і таму гэта сатанізм. Так, сатанізм ці сатанізм, прычым тут моя сукенка да сатанізму. Ніякага сатанізму у нас няма. А яшчэ у іх культуры чырвоны колер асацыюецца з д'яблам, і таму я касплею Ісуса, а хлопцы у чырвона гэта д'яблы. Яны на поўным сур'ёзе такое пішуць і пішуць масава. Як там паказваюць блогеры? О, да. Гэта з касцямі качкі, яго трэба перарабляць, ён у мяне рассохся. Так. Зараз панасыплю тут. Гэта мой Коронны. Ён так доўга жыве, я яго рабіла мінулай зімой, ён перажыў тур, по-моему, нават 2 туры ён, ці 1,5 ён перажыў. Гэтак, по-моему, ён такі ўжо белы стаў. Гэта з фотасета да альбома. Ага, да, вось я яго памятаю. Гэта з фотасета на купальні, ад яго ўжо так мала што. Летні ён сыпецца. Я б яго выкінула, але такі камяк у гэтым адношанні. Мне ўсё шкада, ўсё прыгодзіцца.
Я здагадваюся, што тое, што вы з Яўгенам слухаеце розную музыку, ён больш імкнецца да думу і пост-металу, а вы до блэк-металу. Якраз і паўплывала на стварэнне вашага асаблівага гучання. Магчыма, ёсць яшчэ нейкія жанры, якія зліліся разам у вашым рэпертуары? І ці гэта тая самая алхімія, якая з'яўляецца сапраўдным шляхам творчасці, як вы гаворылі ў нейкім інтэрв'ю? Ну, насамрэч усё так, просто ён слухае там всякі пост, усё, што пост, якісь прагрэсівы, ўсё гэта. Вось, я разумею, што калі я яго папрашу зрабіць там якісь трублэк, не будзе ён пісаць ніякага трублэка. Але пры гэтым, напрыклад, вакал, тыповы вакал за пост-метал, за якогось Амін-Ра, ну, мне пасля 2 песень уже так сумна становіцца. Карацей, я не вельмі люблю гэтыя паставыя вакалы. Вось, я раблю тое, што мне падабаецца, ён робіць тое, што яму падабаецца. А як блэкаеш і думаеш, що люблю фолк, ну, не занадта, а Яўген, ён усё плюецца ад фолка. Я яго звадзіла на Хайлунг, бляха, білеты па 80, по-моему, ну, амаль па сотка, троху там мне за 100 баксаў. І што ты думаеш, яны нейкія там стаяць у курылцы і ныюць, што гэта за гаўно. Нам усіму падабаюцца всякія эксперыменты. Мне трэба, каб было не сумна. Мне таксама, мне ў вакале падабаюцца эксперыменты. Як бы скрыму спяваю ўжо таксама больш за 20 гадоў. Просто скрыміць мне сумна. Я хочу джаз. Всё, мне няма чаго рабіць, я хочу півас і джаз. Вось. Или там фолк. Ну, просто так цікавей. Таму я нешта ўпярдоліваю, тое, што мне просто вось зараз захацелася. Яўген робіць тое ж самае. Яму бывала, там піўной банкай запісваў, гралась. Я яму падарыла электрасмык для гітары. Мы ўжо не ведаем, што яшчэ ўпендзюраць. Я кажу, давай арфу на новы альбом. А мы знайшлі арфістку, і ён мне напісаў для яе партыі, сказаў, я ўжо там столькі ўсяго ўпісаў, што няма куды гэтую арфу. Просто ў жанры, мне здаецца, я не бачу зараз іншага жанру, які быў бы такім разнастайным жанру цяжкой музыкі. Як блэк, можа, я проста іншыя менш слухаю, але з чым яго толькі не мяшалі. Ваш сайт-праект «Хановер ін Мінск» быў створаны спантанна з эстэтыкай музыкі для пахмелля. Ці паўплывала гэтая іранічная, больш прамая энергетыка новага праекту на тое, як вы цяпер працуеце з змрочным і канцэптуальным матэрыялам для дымналотва? Нічога не паўплывала, нічога не памянялася. Проста раней у нас было заўсёды ў Лотве дохуя вясёлых фотак, якіх няма куды запіхаць, а зараз у нас ёсць куды іх запосціць. Вось, всякі такі буйбізм, бо гэты наш другі бок, ён быў заўсёды, і асабліва ён узмацніўся яшчэ з прыходам нашага драмера польскага, бо гэта самы смешны чалавек, якога я ведаю проста за ўсё маё жыццё. Пры гэтым ён тру блэкар, у яго ёсць такі проста такі трушны блэк-метал праект, яго яшчэ 1 год, у якога нават соцсетак няма, споціка, нічога няма, яны толькі на CD і на касетках. Зараз Яўген аркестроўкі на новы альбом рабіў, там увогуле вось. Ён трушны, але ну, блин, усялякага смешнага мы любім рабіць пасля канцэртаў паміж сабой. Да. Вось. І проста зараз усе гэтыя прыкалюхі ёсць куды запіхаць. Хаця, як бы, усё роўна, Хановер ін Мінск, гэта не настолькі вясёлая музыка. У нас на альбоме 7 песен ёсць 2,5 вясёлыя. Ну, гэта не дрэнна, мы расцем над сабой. Так, ну, я разумела, што адзіны праект дымналотва, адзіны праект «Хановер ін Мінск», нічога з яго не мешаецца, не перакрыжваецца. Як гэта, мабыць, складана ці не складана, калі вось ідзе адразу дымналотва, такі сур'ёзны змрочны праект, і после ідзе «Хановер ін Мінск». Галоўнае, каб не было наадварот, а у нас бывала і наадварот. Спачатку «Хановер ін Мінск», як бы, які для другога дня фестываля створаны, а потым дымналотва. І цяжкі было толькі ў Гамбургу, таму што мы гралі ў адзін дзень, і паміж 2 выступамі быў усяго 1 гурт. Мы заябаліся. Мы сказалі, што больш ніколі мы не будзем граць у адзін дзень, бо нахер гэта ж трэба яшчэ адмыцца, перапрануцца, перамалявацца. Ну, гітары розныя, там розны строй.
Ось, это не піва папіць, не з людзьмі патусіць, нічога, ты просто заўсёды такі задоўбаны, тебе трэба пераставляць, ну просто тэхнічнай часткай займацца увесь час, а потым ты адыграў 2 шоу, і ты просто такі вось, граць 2 канцэрты на адным фестывалі ў розныя дні, гэта афігенна, таму што як бы у цябе 2 канцэрты, але сабе на новы канцэрт нікуды не трэба ехаць. Ты там уже пасеў, у цябе гатэль, у цябе піваса, алкаголь з бэкстэйджа бясплатны ўсе дні фестываля, а не так, што ты зайграў, а наступны дзень ты застаўся на фестывалі, але не граеш і піва купляеш у бары. Ой, страшна. Карацей, гэта кайф, і мы тады ў Гамбургу адыгралі, напісалі нашаму букінг-менеджеру, што мы так больш рабіць не будзем, ну нахер. Мы самі, вось калі это было на тыдзень таму, мы зноў так зрабілі. Прычым па сваёй ініцыятыве, гэта калі мы ехалі як Hangover Мінска ляцелі ў Румынію, мы лепей граць Hangover пасля дымнай лотвы, таму што мы зноў жа даўбаёбы, мы планавалі зрабіць простенькую музыку для пахмелля, такую, каб проста было граць, проста было спяваць. І штосьці пайшло не так і не туды. І як бы, калі паслухаць, гэта простенькая музыка такая, попсня, але бляха, яе зайграць, гэта нашмат больш цяжкія партыі усе, і вакальныя таксама, чым у Лотве. І калі ты спачатку адскакаў як Hangover Мінск, ты потым такі, трэба яшчэ граць. Карацей, мы самі сабе укусілі за локаць, мы трышачку. Ну, калі ёсць энергія і можаце самі планаваць свае сілы, да, што адразу гэты праект, потым гэты праект, тады нармальна. Мы можам, гэта залежыць ад слотаў на фестывалю. Ну да, гэта ж не наш узровень, дзе ты патэлефануеш там балту ці кату, гэта новыя уладары рэактара, і папросішся ў них: ой, а мажліва я выступлю? Яны такія: да, прыхадзі. А що так можна було? Да. Блін, я так ненавіжу так усё планаваць за дохуя. Ну, трэба неяк прывыкаць, я паціху прывыкаю. І зараз думаю, так, у нас на наступнае лета яшчэ нічога не забукана, значыць, нічога не будзе. Ці калі ў Польшчы тут ёсць такія малюткія фестывалі, панеры былі, якія нас букалі, ну, там за 2 месяцы, 3 месяцы, яны афішы посцілі за месяц. І я такая: што яны сабе думаюць? Што яны робяць? Дзе постэр? Што мне посціць? Чаму нічога няма? А там выяўляецца, што гэта некі лакальны фэст, што там прыходзяць як бы свая кампанія, ён закрыты, там сябры органаў, што там у іх у вёсцы вось гэтых 100 металхэдаў, і гэта 100 металхэды прыйдуць, і ім это ўсё норм. Или што вось гэта дзесьці над морам, і ў гэты гібеняк, акрамя тых, хто кожны год ездзіць, ніхто не паедзе ўсё роўна. Я ім похер на промо. А я сижу тут, калачуся, кажу: дзе? Мне трэба тут запосціць увесь наш расклад з постарамі, ад мяне тут патрабуюць гэта, мне трэба сабе на працы запланаваць усе адгулы. А яны такія: споко, dlaczego jesteś taka zdenerwowana? Я кажу: бо я з Беларусі, у нас усе нервныя. Вы выкарыстоўваеце ў тэкстах беларускую мову. Якое для вас значэнне роднай мовы ў кантэксце стварэння музыкі? І як пра гэта адгукаюцца вашыя слухачы за мяжой? Нормальна адгукаюцца. Менавіта вось, скажем так, усе слухачы на захадзе, яны цікавяцца вымаўленнем. І для іх няма праблемы з разуменнем тэкстаў, бо яны актыўна купляюць фізічныя носьбіты, вінілы, CD, і там у нас заўсёды ў буклетах ёсць вельмі якасныя пераклады на ангельскую мову. Ангельскую мову ведаюць усе, таму гэта абсалютна няма праблем. У нас некаторыя пераклады нават па рытму праспяваць можна, як хочаш. Палякі, у некаторых палякаў, якія пастарэў, іх больш з ангельскай, яны там штосьці намагаюцца зразумець. Вось неяк мы з нашым драмерам сидзелі, я яму перакінула тэксты на беларускую лацінку і заставіла п'янага чытаць з экрана.
чытаў ён прыкольна і казаць, якія словы ён не разумее, я яму перакладала. Но ён палову зразумеў і такі сидзеў, такі: «О, заебішча, заебішча!» Усё спадабалася, трэба будзе працягнуць. Мы тады толькі першы альбом прайшлі з ім. Засталося яшчэ 2. Ну, Вось, беларуская адукацыя. ну, ён вучыцца, яго такая каша ў галаве, амаль як у нас. Вось, і як бы на якой мове спяваць? Можна спяваць на сваёй роднай мове, можна спяваць па-ангельску. Па-ангельску, калі ў цябе даволі складаны канцэпт, трэба мець ахуенны ўзровень ангельскай мовы. Я нават зараз у меня як бы нармальны ўзровень, я дохуя размаўляю з людзьмі з розных краін, даю інтэрв'ю па-ангельску, няма ніякіх праблемаў, чытаю, я працую па-ангельску. Але ўсё ж такі, мне здаецца, каб вольна пісаць тэксты, такія больш складаныя, больш цікавыя, гэта трэба мець C2 ці быць бліжэй да носьбіта. Я з беларускіх гуртоў ведаю, напэўна, толькі 2, у якіх сапраўды добрыя тэксты з кропкі менавіта мовы ангельскай. Гэта Vicious Crusade. Мы разумеем, што там усе вучыліся на міжнародных адносінах, там дыпламат на дыпламаце, і Басік, мы ведаем, што ён перакладчык і дыпламат, як бы нармальна, што яго добра ангельская, і была камсвіт. Там у Ігора, по-моему, цэлая паэма была па-ангельску. І калі я не памыляюсь, у яго таксама некая профільная адукацыя наконт гэтага. Вось мы зараз слухаем говор англійская, я раблю тэксты па-ангельску, але я нават іх раблю больш прымітыўнымі, чым мой узровень ангельскай. Я раблю гэта спецыяльна, бо гэта такое music for parties. Я хачу, каб людзі дохуя не думалі над гэтым, каб гэта можна было проста прачытаць, праспяваць і не парыцца, каб гэта было вельмі просты канцэрт, нават для когось не ведаю, чалавека з узроўнем B1. Вось. Беларуская мова, яна і падыходзіць для лайка, для дума, яна гучыць як трэба. У ёй дафіга словаў розных, асабліва калі мы кажам пра прыроду, то у нас 28 словаў пра балота, 28. У нас можна столькі ўсяго выкарыстаць. Гэта, мне здаецца, грэх не выкарыстоўваць. І мова наша беларуская, яна не заюзаная. Верагоднасць, што ты напішаш такі самы тэкст, як хтось з твоіх калегаў ужо пісаў, яна пакуль што мінімальная. Пішы, што хочаш, як захочаш, і гэта будзе клёва, і гэта проста ўжываць. Плюсаў дафіга. Мінусы, што там хтось у свеце не разумее беларускую мову. Хто разбірае гэтыя воплі? Гэта мне гурт «Траўма», калі я задавала пытанне, што вось, а як вы адносіцесь да ненарматыўнай лексікі ў песнях, і могуць ли дзеткі слухаць блэк-метал? І Дзіма, ён мне сказаў: так хто разбярэ там, што там паецца? І сама бывае, крышку там задумаюся, забуду, так, а що я там співаю? Можна, што просто... Я бачу, як людзі забываюць. Просто калі з кімсьці якісь фіты робіш, я спакойна бачу, як там Кім з намі спяваў недавно на профісе з Вайфловера. Бляха, так ён забыў тэкст, ён забыў парту, я такая стаю і ему показываю. Нормально. Трэба было вучыць. Там 3 словы. Добра, што я яму не дала другую песню. Я спецыяльна не дала другую песню, бо там доўгі тэкст, я ведаю, што ён ніхуя не вывучыць. Вашы альбомы часта будуюцца вакол цэласнай канцэпцыі. Ці гэта падарожжа паміж светамі, ці гэта разважанне аб прыродзе і часу. Як нараджаецца ідэя новага альбома? Спачатку музыка і тэксты, ці гісторыя цалкам? Спачатку музыка. У нас Яўген як бы наперад піша дафіга музыкі. Ён заўсёды, як толькі напісаў, ён мяне ці кліча паслухаць, ці скідвае. Ён вельмі хутка, ён адразу забівае ў гітар-про. І калі, напрыклад, ён кажа: паслухай новы трек, пачакай, я ў ванну схожу, паваляюся. Вяртаюся з ванны, ён уже дэмку запісаў, кажа: ўсё, слухай дэмку. Так вось, заўсёды ёсць што паслухаць, і ў яго розныя перыяды яго працы ён піша троху па-рознаму, трошачку іншая атмасфера, гучанне, таму у мяне ў галаве ёсць звычайна там нейкі спіс тэм, які заўсёды папаўняецца. Так неяк плануем. Я просто слухаю тое, што кідаю, кажу: гэта яно, так, я хацела альбом пра гэта,
Давно мне есть думка про альбом про гэта. Вось яно так, у цябе ўжо 3 трэка, дапісвай яшчэ там 5. Робім гэта. Мгм. Вось. Ну, я неяк просто чую і нават магу там адразу падспяваць некаторыя словы. Так, супер. Мабыць, бывала такое, што у вас адразу была цалкам ідэя, мабыць, сон нейкі ці гісторыя, якая яшчэ з дзяцінства ёсць, і вы вось предложылі сваім калегам, давайце на яе напішам тэкст і музыку. Было такое? Адна такая песня у нас ёсць, гэта крумкачы таксама смяротная. Гэта пра майго першага музычнага калегу, з якім мы збіралі гурт, калі мне было 17 гадоў, мой першы гурт, і ён тады памёр, і дажыўшы да 18 год. І гэта песня пра яго смерць. Мы яе выпусцілі на 10 год з дня яго смерці. Я просто расказвала, як ён паміраў, як бы там пра пахаванне, і просто я сама музыку не пішу, я магу там мелодыі вакальныя зрабіць, але Еўген робіць лепей, я нават не лезу. Я магу там клетавыя парты дарабіць потым і вакальная. Вось, то я прапанавала структуру, ён пісаў рыфы, і я потом казала, што вось гэта трэба падкараціць, тут трэба даўжэй, трэба сюды вось гэта ўставіць. Гэта адзін раз, калі мяне пусцілі за кірмо. Вось, мне песня падабаецца, мы доўга даволі яе гралі нажыва, мне вельмі падабалася. Зараз не граю, можа, калісьці зноў будзем. Ніхто не хоча граць старыя трэкі, усе хочуць новыя. Вось, ну, як для мяне, таксама гэта мае права на жыццё, такая схема, гэта працуе. Еўгену, напэўна, не вельмі спадабалася, просто ён адразу піша трек ад пачатку да канца. І яму яшчэ кагосьці зваць, там штосьці пытаць, з кімсьці кансультавацца. Яму, мне здаецца, прасцей напісаць 5 трэкаў і сказаць, выбірай пад свой канцэпт, што хочаш. У нас адзін раз так пайшло, што вот з нашым апошнім сінглам, адышоўшым на верш Валерыя Маракова з расстраляных паэтаў, ну, як бы тады просто першую некую дэмку зрабіў Еўген, а я нешта там якраз чытала, я такая, о, бляха, гэты верш ахуенна сюды кладзецца. Ўсё, нічога не шукаем, Еўген, дапісвай, робім гэту хуйню. Ён так, ну ладно. Ну, ладно. Ну, ён толькі колькасць паўтораў падбіў потым пад радкі ў тэксце. Вы супрацоўнічалі з такімі цікавымі музыкамі, як Граф з Psychonaut 4, або яшчэ Леслі Найф з God's Tower. Ці адчуваеце вы сябе пасля гэтага часткай чагось большага, чым проста лакальная польская сцэна? Ну, давай пачнем з таго, што часткай лакальнай польскай сцэны мы ніколі не былі, не з'яўляемся і не будзем. Бо, па-першае, для польскай сцэны мы імігранты, як бы мы беларусы. Вось, гэта там для беларусаў можа быць, яны там уже ў Польшчы граюць на польскай сцэне. А тут мы іншаземны гурт. А другое, што па-другое? А вот калі мы жылі ў Беларусі, так, мы былі часткай лакальнай беларускай сцэны, але наш першы альбом адразу мы яго выдалі на андэграўндным, але нямецкім лэйбле. Я памятаю, што вось і першы, зараз у мяне няма статыстыкі па продажах з лэйблу, але тады, калі мы самі высылалі альбомы, у нас што першы, што другі, больш за ўсё куплялі з Штатаў, на другом месцы была заўсёды Германія і там трошки Фінляндыя. Вось, а дома якраз такі, ты же сидзі, куплялі менш за ўсё, бо у нас народу няма столькі грошаў, і навошта ўвогуле гэтае сидзі, калі можна паслухаць з інтэрнэта ці спампаваць з рутэкера ці яшчэ якіх торрентаў. Вось. Таму і нават тут у Польшчы нас так лежыць, ой, яны там катаюцца ў Германіі, яны катаюцца ў Бельгію. Вось, як бы хлопцы, што Леслі, што Граф, тут нібыта ні пры чым. Ввогуле метал і блэк метал, гэта ж заўсёды глобальная гісторыя. Я ведаю, што нас вельмі любяць у Мексіцы, яны ўвогуле з усходняй Еўропы абажаюць метал, ім вельмі падабаецца беларуская мова, польская, чэшская, украінская. Для іх гэта ўсё такая экзотыка, вось наша міфалогія, і мы такі славяне. Вось, ім нашы жанчыны падабаюцца, ну, на такіх мы такіх ніколі не бачылі. Вось, гэта заўсёды глобальна. Ёсць, канешне, што ў Польшчы, што ў Беларусі гурты, якія застаюцца проста лакальнымі гуртамі і, напэўна, застануцца. Але гэта, ў першую чаргу, напэўна, звязана з іх жаданнем.
ці іх такім, як ведаеш, падспудным жаданнем. То есть хтосьці кажа адразу сам сабе, сваім сябрам по гурту: так, у нас хобі-гурт, мы будзем там у сваім горадзе граць 2 разы на год, каб нашы жонкі прыходзілі, танчылі, там, каб дзелкі там ліфчыкамі кідались, вось, і потым будзем вяртацца да працы. Хтосьці гэтага ўслых не кажа, але не хоча займацца ніякім менеджментам, ніякім прамоушанам. Я зараз не кажу пра грошы, там якісь бабкі ў рэкламу, а проста якісь элементарныя рэчы, там ўсё ж такі ўзяць ды запісаць, ці дзесьці выпусціць альбом, ці там запосціць сраны пост куды заўгодна, забіць яго там па-ангельску. І калі яны не хочуць гэтага рабіць і кажуць: я музыка, гэта не пра мяне, гэтым павінен займацца менеджер, а я такі няшчасны, няма менеджера. Другі гуртоў ёсць менеджер, а ў мяне мае бедны, але ж музыкі не павінны гэтым займацца. Ну, будзе так сядзець, канечне, лакальна. А так увогуле, у Беларусі зараз, канечне, вельмі цяжка, і было цяжка канцэртна вырвацца кудысьці, бо візы патрэбна ў еўразвяз, так асабліва нікуды і не паедзеш. У Беларусі ж мала па гарадах, акрамя Мінска, можна пайграць. Гэта сумна, я спадзяюся, што гэта зменіцца. Але ўсё роўна Крыстайлер слухаюць па ўсяму свету. Мы ігралі 2 тыдні таму ў Румыніі, і мне пасля нашага сету падышоў мужык і папрасіў перадаць, спытаў, ці я ведаю Вольгу Кан, я сказала: ведаю, а ён папрасіў ёй перадаць прывітанне. Ну, Які ваш план на будучыню групы? І дзе, па-вашаму, Дымна Лотва бачыць сябе праз 5 гадоў? я нібыта на сумове. Так, якія мэты в нашай кампаніі? Дзе вы бачыце сябе праз 5 гадоў? Слухай, зараз у нас мэта запісаць, выпусціць новы альбом. Вон нас ужо лейбл пытае: алё, дарашэнькі, што вы там сабе думаеце? Як бы ніхто вас чакаць 10 гадоў не будзе. Мы так: да, вошць. Вось, таму у нас зараз план невялікі перапынак з канцэртамі. Ну, як перапынак? У нас за бліжэйшыя 2 месяцы будзе 4 канцэрта. Гэта перапынак. Гэта вось, запісаць альбом, усё гэта прабіць. І праз 5 гадоў, я вельмі спадзяюся, канешне, у кожнага, напэўна, метал-гурта ёсць мэта Вакін. Не ведаю наконт Вакін, мне зараз новая цікавостка, новае жаданне. Мае вось тыя самыя нашы метал-журналісты з'ездзілі на фестывальны круіз 70 000 тонн метал па Карыбскім моры. І зараз я такая: так, вось куды я хачу. Это плыць на карабле, на такім вялізным крэйсеры, тыдзень на ўсіх палубах грае метал, граюць сусветныя зоркі метала, вельмі дарагія кактэйлі, але калі ты музыка, трэба там зайграць. Гэта было б клёва. І ў мяне ёсць пірацкі капелюш. Мы тут хацелі ў Варшаве маленькую лодачку арандаваць на гадзіну, і неяк не сабраліся за летом. Ну, гэта прыкольна, штосьці вось у самай вялікай фестывальнай пячоры Еўропе мы ўжо гралі, толькі 3 разы. Ну, гэта афігенна. Ты заходзіш, і там пячора памерам з палаца Рэспублікі. І ты такі: ага, я тут буду граць. У лесе мы, напэўна, на лясной сцэне выступалі, у якім хочацца чагосьці цікавага. Вось я хачу на караблі заспяваць. Усё. З намі была Нокт, вакалістка гурта Дымна Лотва. Всё, дзякуй табе за інтэрв'ю. Было вельмі пазнавальна, вельмі для мяне таксама вялікі гонар. Прывет усяму твайму гурту. Яны тут за сценкай гітары дрочаць, напэўна. А пакажаш? Зараз. Вось у нас Еўген ляжыць. О, прывітанне. Ой, ты на Балта пахож, на нашага арт-дырэктара Рэактара. Ой, я памятаю, калісьці на Балта былі запаўшыўся дзяўчына ў тусоўкі, такі мужчына. Ой, ну гэта было 20 гадоў таму. 18 гадоў таму. Ты што, хадзіў там, кагосьці морды біў, там браніў гонар дзяўчат. Круто было. У яго такая бародка сейчас у косу заплецёная. Ой, гэта ўжо даўно, бародка яго ўжо 100 гадоў. Но яна такая доўгая цяпер. Кот ляжыць. Так, Еўген, скажы што-небудзь добрае.
А что-нибудь доброе. Все? Ну, так. Ну, А собі. что? Так, так, у нас моніторинг інженер. Де ти моніторинг інженер? Гляди, ну що ти? Вельзі! Ой, Не, сховався. так, зараз до Микити. Микита там на гітарі грає. Микита. Ось тут у нас. Микита на гітарі грає. Привет. Привет. Привітання. Ну що Да. ти? Граєш? Да. Ну все, грай. Тоді, напевно, і все. Що у нас тут є цікавого? Можу показати. Так, от у нас там гітара. Тут є ще гітара, ось гітара. Блядь, де гітара? Не бачу нікої. Ось гітара. О, ось бачу гітару. Тут є ще, звісно, блядь, Ой, гітара. одна, другая, пятая. Ну, гэта не ўсе, конечно. 5 і не ўсе. Да. Гэтыя гітарысты грашэй не лічаць.